Васіль Уладзімірович Быкаў, пісьменнік, празаік, драматург, грамадскі дзеяч, народны пісьменнік Беларусі. Нарадзіўся 19 червеня 1924 года ў вёсцы Бычкі Ушацкага района Віцебскай вобласці. Яго бацька Уладзімір Фёдарович і маці Ганна Рыгораўна займаліся сялянскай працай. У сям'і былі малодшыя дзеці: сястра Валянціна і брат Мікалай. Васіль Быкаў успамінаў сваё дзяцінства як час, калі часта не было чаго паесці і апрануцца. Ён дапамагаў бацькам па гаспадарцы. Васіль рана навучыўся чытаць. У 6 гадоў пайшоў у школу. Чытанне стала для яго адным з любімых заняткаў. Яшчэ ў школе ён пазнаёміўся з творчасцю Якуба Коласа, Янкі Купалы, Янкі Маўры, чытаў рускіх пісьменнікаў: Толстога, Дастаеўскага, Чэхава, Горкага, замежную прыгодніцкую класіку, Верна, Рыда і іншых аўтараў. З юных гадоў Быкаў любіў маляваць. Гэту творчую здольнасць пранёс праз усё жыццё. У 1939 годзе Васіль скончыў 8 класаў і паступіў у Віцебскае мастацкае вучылішча на жывапіснае аддзяленне. Потым яго перавялі на скульптурнае. Аднак праз год давялося пакінуць гэту навучальную ўстанову, паколькі адмянілі дзяржаўныя стыпендыі і матэрыяльнае становішча сям'і не дазволіла працягнуць навучанне. Юнак паступіў у Віцебскую школу фабрычна-заводскага навучання нумар 5, якую скончыў у маі 1941 года. Калі пачалася вялікая айчынная вайна, Быкава мабілізавалі на абарончыя работы. У складзе інжынернага батальёна ён будаваў аб'екты ў розных гарадах. Зімой 1941-1942 гадоў апынуўся ў горадзе Аткарску Саратаўскай вобласці, там вучыўся ў чыгуначнай школе. Летам 1942 года Васіль Быкаў быў прызваны ў Чырвоную армію, накіраваны на вучобу ў Саратаўскае ваеннае вучылішча. У наступным годзе ваяваў на другім і трэцім украінскіх фронтах у званні малодшага лейтэнанта, потым лейтэнанта. Камандаваў спачатку стралковым узводам, потым узводам 45-міліметровых гармат. Двойчы быў паранены. За ваенную службу Быкаў быў узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі, медалём за баявыя заслугі. Баявы шлях Васіля Быкава працягваўся на тэрыторыі Румыніі, Венгрыі, Аўстрыі. Пасля дэмабілізацыі ў маі 1947 года Быкаў прыехаў у Беларусь. Месцам жыхарства ён вырашыў абраць горад Гродна. Працаваў у мастацкай майстэрні, пазней уладкаваўся на работу ў рэдакцыю абласной газеты «Гродзенская праўда». Быў карэктарам, стыль-рэдактарам, часам выступаў як журналіст. На старонках гэтай газеты ў 1949 годзе з'явіліся яго першыя апавяданні на рускай мове на ваенную тэматыку «У той дзень і ў першым баі». У 1948 годзе Васіль Быкаў ажаніўся з Надзеяй Андрэеўнай Кулагінай, тады студэнткай пединстытута, якая стала настаўніцай рускай мовы і літаратуры. У сям'і нарадзіліся сыны Сергей і Васіль. У Гродні яго ў 1949 годзе другі раз прызвалі ў кадры савецкай арміі. У канцы 1955 года Васіль Быкаў быў дэмабілізаваны і вярнуўся ў Гродна. Стаў ізноў працаваць у газеце «Гродзенская праўда». Яшчэ ў час ваеннай службы Быкавым напісаны апавяданні «Смерць чалавека» і «Абознік», тэма якіх – «Чалавек на вайне». У 1957 годзе яны з'явіліся на старонках «Гродзенскай праўды». У друку пачалі публікавацца журналісцкія замалёўкі, нарысы, фельетоны Быкава. Піша ён і апавяданні. Тэмы твораў – ваенныя падзеі, мірнае жыццё. Часам гэта сатырычныя апавяданні аб надзённых праблемах. З-пад пера аўтара выйшла яго першая аповесць «Апошні баец», прысвечаная першапачатковаму этапу Вялікай айчыннай вайны. Праз некаторы час Быкаў дасць ёй такую ацэнку: «Вельмі кепская аповесць, выдуманая. Пасля яе я зразумеў, што пра вайну выдумваць нельга, таму што нельга хлусіць. Вайна вельмі сур'ёзная для гэтага справа». Быкаў лічыў, што праўдзіва расказваць пра вайну можна толькі рэальна паказаўшы яе трагічныя падзеі. Можна адзначыць яшчэ адзін аспект творчасці Васіля Быкава, які пісьменнік абазначыў сам ужо ў канцы 1950-х гадоў і якога трымаўся паслядоўна да канца сваіх дзён – чалавек і яго душа. Са студзеня 1959 года Быкаў – член Саюза пісьменнікаў. У гэтым жа годзе ён заканчвае работу над аповесцю «Жраўліны крык», першым з твораў, якія можна аднесці да тыповай быкаўскай творчай манеры.
У 1960 годзе выходзяць яго першыя зборнікі «Ход канём», «Апавяданні» і «Жраўліны крык», «Аповесць і апавяданні». У пачатку 1960-х гадоў Васіль Быкаў напісаў аповесці «Здрада», «Трэцяя ракета», «Пастка», «Альпійская балада», усе яны прысвечаны падзеям Вялікай айчыннай вайны. На аснове падзей, у якіх прымаў удзел сам Васіль Быкаў, стваралася і аповесць «Праклятая вышыня». У 1968 годзе з'явілася аповесць «Круглянскі мост». Твор стаў першым у цэлым партызанскім цыкле пісьменніка, дзе Быкаў закрануў новую для сябе як аўтара грань вайны – партызанскую барацьбу беларускага народа. Пры гэтым пісьменнік імкнецца даследаваць спрадвечнае пытанне, якое паўстае на вайне – пытанне жыцця і смерці. Партызанскай тэме прысвечаны і аповесці «Сотнікаў», «Абеліск», «Воўчая зграя», «Пайсці і не вернуцца». У гэты ж час ім таксама напісаныя аповесці аб вайне, «Дажыць да світання», «Яго батальён». У 1978 годзе Васіль Быкаў пераехаў у Мінск. Так склалася, што Быкаў разышоўся з першай жонкай і звязаў сваё жыццё з Ірынай Міхайлаўнай Суворавай, з якой працаваў разам доўгі час у «Гродзенскай газеце». У 1980-е гады з-пад пяра Васіля Быкава выйшла аповесць «Знак бяды», «Раман кар'ер», «Аповесць у тумане», «Аповесць аблава». За доўгія гады творы Васіля Быкава выдаваліся ў розных рэспубліках былога Савецкага Саюза. Трэба адзначыць, што большасць перакладаў на рускую мову была зроблена самім пісьменнікам. Ён лічыў, што такі пераклад будзе найбольш адэкватны з захаваннем усіх нюансаў аўтарскага стылю і зместу. Свет чалавечай душы даследуе Быкаў у апавяданнях, напісаных у сярэдзіне 1990-х гадоў. На «Чорных лядах», «Бедныя людзі», «Жоўты пясочак», «Палітрук каламіец» і іншых творах гэтага часу. Летам 1998 года Васіль Быкаў выязджаў у Фінляндыю, потым у Германію, Чэхію. 23 мая 2003 года Быкаў прыехаў у Мінск, дзе звярнуўся да ўрачоў з прычыны свайго стану здароўя. 22 чэрвеня 2003 года Васіля Быкава не стала. Пахаваны ён на ўсходніх могілках у Мінску. Когда мы вот бывшие фронтовики думаем об этом, так даже иногда бывает удивительно, что судьба отмерила нам непомерно, так сказать, долгий век жизни на этой земле. Потому что во время войны, конечно, никто, ну, во всяком случае, из тех, кто был на переднем крае, ну, редко кто был, питал такую надежду дожить до конца войны. Было всегда большой проблемой дожить до вечера. Так вот, случилось так, что, видите, мы дожили до конца войны, это уже был большой дар судьбы. И кроме того, еще дожили до пенсионного возраста, это уже вообще роскошь непомерная. Вот. Особенно, когда вспомнить, сколько наших ровесников закончили свой путь 18, 19, 20 лет.